Ціханаўская і Шарэнда-Панасюк у Еўрапарламенце. Дэлегацыя ўраду Лукашэнкі ў Лівіі, а ў офісе Зяленскага назвалі 3 умовы для міру на фоне перамоваў з ЗША. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітаўт Ціўчык, і гэта аб'ектыў. Галоўнае выданне навінаў. Лукашэнкаўскіх міністраў адправілі ва ўсходнюю Лівію. У Бенгазе дэлегацыя з Менску прыляцела на бізнес-джэце. Якія пытанні вырашалі чыноўнікі ў гэтай афрыканскай краіне, распавядзе Кацярына Гардзеева. Прадстаўнікі лукашэнкаўскага рэжыму адправіліся ва ўсходнюю Лівію. У Бенгазе прыбыла амаль 5-я частка ўсяго беларускага ўраду. 5 міністраў, віцэ-прэм'ер Віктар Каранкевіч ды старшыня КДБ Іван Церцель. Афіцыйна высокапастаўленыя чыноўнікі абмяркуюць супрацу ў нафтавай галіне. Аднак існуе і іншая тэма для перамоваў, пра якую афіцыйны Мінск паведамляць не спяшаецца. Видимо, режим потихоньку вступает в какую-то кризисную ситуацию, когда ему нужно искать все больше и больше партнеров, и России уже не хватает. Если кто-то еще готов становиться вот этим контактным лицом, становиться тем лицом, кому Беларусь может поставлять военную технику, поставлять сельхозтехнику, им нужно это использовать. Цяпер беларускі бок выбудоўвае дыпламатычныя стасункі з непрызнаным міжнароднай супольнасцю лівійскім урадам. У выніку грамадзянскай вайны, што пачалася пасля зрынання рэжыму Муамара Каддафі, краіна падзялілася на 2 часткі. Сталіцу, Трыполі, кантралюе прэм'ер-міністр Абдель-Хамід Бдейбе, якога ААН называе легітымным кіраўніком дзяржавы. Другую частку з цэнтрам у Бенгазе фармальна ўзначальвае Усама Хамад. Менавіта з ім учора сустракаўся лукашэнкаўскі віцэ-прэм'ер. Это не тот политик, который в целом может представлять Ливию на международном уровне. Это такое альтернативное правительство, которое говорит, что оно занимает вот эти территории, оно там властвует, но по сути оно представляет меньшинство, и по сути оно не признается ООН. Трымаецца ж бенгазійская ўлада на штыках так званай лівійскай нацыянальнай арміі. Узначальвае войска Халіфа Хафтар. Летась у лютым вайсковец наведваў Менск. Паводле расследавання парталу «Эйрэйн», падчас выправы ён дамовіўся пра рэгулярныя пастаўкі беларускай зброі на падкантрольныя яму тэрыторыі. Цяпер небяспечны груз вылятае з Воршы самалётамі авіякампаніі «Рада Эйрлайнс». Ему зараз любая зброя патрэбная, таму што вельмі верагодна, што Расія будзе задзейнічаць гэты рэжым у чарговай эскалацыі в гэтым рэгіёне дзеля таго, каб і адцягнуць увагу Еўропы ад Украіны, і ўвогуле, каб стварыць там праблемы. Гэтак лівійскіх вайскоўцаў цяпер таксама навучаюць у Беларусі. У інтэрнэце з'явіліся фота рыхтавання 36-го батальёну лівійскага спецназу. Меркавана здымкі зробленыя ў навучальным цэнтры МУС Волаўшына. Вайскоўцы рэальна трэніруюцца ў Менску. Гэта вось такая, па-першае, дэманстрацыя сваіх сяброўскіх намераў. Па-другое, можа быць, сапраўды нейкія веды перадаюць. Можа быць, яны там думаюць, што нібыта лукашысты навучыліся ад расейцаў нейкім ваенным нейкім такім новым рэчам. Зрэшты, афіцыйны Менск зарабляе грошы на крыві не толькі ва ўсходняй Лівіі. Гэтак на мінулым тыдні Лукашенка сустрэўся з кіраўніком вайсковай хунты М'янмы Мінам Аунам Хлайнам. Той прыйшоў да ўлады праз узброены пераварот, у якім, паводле розных звестак, загінулі каля 21 тысячы чалавек. Выданне Мізіма Ньюс паведамляе, рэжым Хлайна цяпер падтрымлівае і беларуская зброя. Кацярына Гардзеева, Белсэт. Лукашенка прыняў даверчыя лісты ад амбасадараў 9 краінаў. Пераважна гэта дзяржавы так званай дальняй дугі. У прывітальным слове узурпатар заявіў, што Беларусь не такая, якой яе спрабуюць паказаць. Хаўруснік Расіі, якая працягвае агрэсію супраць Украіны, падкрэсліў нібыта міралюбнасць сваёй палітыкі, ды адзначыў, што гатовы супрацоўнічаць з усімі. Даверчыя лісты ўручылі дыпламаты з Босніі і Герцэгавіны, Грузіі, Кеніі, Буркіна-Фасо, Індыі, Лаосу, Малайзіі, М'янмы і Пакістану. Праз амбасадара Грузіі Лукашенка перадаў падтрыманне кіруючай прарасійскай партыі, а прадстаўніку Буркіна-Фасо паабяцаў, цытата, «падставіць плячо ў індустрыялізацыі». Дыпламатам з Кеніі ды Лаосу дыктатар нагадаў пра неабходнасць актывізаваць рэалізацыю ранейшых дамоўленасцяў. А прадстаўніка Пакістану, наадварот, запэўніў, што Беларусь гатовая выконваць свае абавязанні.
Менск і Бішкек вядуць перамовы пра перадачу Кыргызстану былога прэзідэнта Курманбека Бакіева, які ўцёк з краіны і атрымаў палітычны прытулак у Беларусі. Пра гэта агенцыі Кабар заявіў дзейны кіраўнік Кыргызстану Садыр Жапаров. Паводле Жапарова, Менск гатовы перадаць Бакіева пры ўмове, што кыргызскія ўлады яго не пасадзяць. Курманбек Бакіев быў прэзідэнтам Кыргызстану з 2005 да 2010 года. Ён прыйшоў да ўлады на хвалі тюльпанавай рэвалюцыі супраць ураду Аскара Акаева. Падчас новай рэвалюцыі ў красавіку 2010 яго зрынула апазіцыя. Пры гэтым 87 асобаў загінулі. Бакіев разам з сям'ёй уцёк у Беларусь на асабістае запрашэнне Лукашэнкі. Ён атрымаў беларускае грамадзянства і пабудаваў дом у Менску. Улады Кыргызстану неаднаразова звярталіся ў Генеральную пракуратуру Беларусі з просьбай выдаць экс-прэзідэнта, які абвінавачваецца ў масавых забойствах, а таксама ў шэрагу карупцыйных злачынстваў і завочна асуджаны на радзіме ўжо да некалькіх працяглых тэрмінаў. У сваю чаргу афіцыйны Менск заяўляе, што палітычны пераслед Бакіева мае месца і яго пакуль не выдае. Святлана Тихановская і Паліна Шарэнда-Панасюк з візітам у Еўрапейскім парламенце. Былая палітзняволеная і актывістка грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь» заявіла, што выйшла на волю толькі дзякуючы ціску. Абраная прэзідэнтка заклікала не пакідаць нашу краіну сам-насам з Расіяй, а таксама дамагчыся вызвалення палітвязняў. Ян Федарович працягне тэму. Беларускую дэлегацыю вітаюць у Еўрапарламенце. У Страсбуры адбылася адмысловая сесія, прысвечаная міжнароднаму дню жанчын. Сёння многія беларускі атрымліваюць не кветкі, а турэмнае зняволенне. Яны не карыстаюцца раскошу міра і дэмакратыі. Ім даводзіцца за гэта змагацца. І мы змагаемся. Змагаемся, каб не апынуцца ў ценю рэваншысцкай расійскай імперыі, што імкнецца падпарадкаваць наш народ і сцерці ўсё, што звязвае нас з Еўропаю, нашу мову, нашу культуру, нашу ідэнтычнасць. У Страсбур Святлана Тихановская выправілася разам з былой палітзняволенай палітычнай актывісткаю Палінай Шарэндай-Панасюк. Тая правяла за кратамі больш за 4 гады ва ўмовах, што праваабаронцы вызнаюць катавальнымі. Не верьте хлуслівым заявам рэжыму і ягоных хаўруснікаў, што палітвязні выпускаюцца нібыта праз гуманізм. Не. З людзей катаваннямі выбіваюць прашэнне да Лукашэнкі аб памілаванні. Прымушаюць здаваць пакаяльнае інтэрв'ю і падпісваць паперы аб супрацоўніцтве з КДБ. Людзей калечаць, шантажуюць, пагражаюць ціскам на сваякоў, забіраюць дзяцей і маёмасць. Таксама Паліна Шарэнда-Панасюк заклікала еўрапарламентарыяў узмацніць ціск на рэжым Лукашэнкі. Праз канцлагер пад назвай «Беларусь» не павінна быць ніякага транзіту тавараў, якія ідуць у Еўропу з Кітаю і іншых краін Усходу. Рэжым павінен стаць поўным ізгоем у палітычным, эканамічным і спартовым плане. Гэта рэальныя дзеянні, якія прымусяць рэжым выпусціць палітвязняў. Падчас візіту ў Страсбур Святлана Тихановская і Паліна Шарэнда-Панасюк сустрэліся з лідарамі парламенцкіх фракцыяў Еўрапарламенту ды ягонай прэзідэнткай Робертай Мецаля. Гаварылі пра сувязь паміж Беларусью і Украінай, пра тое, што мы змагаемся з адным ворагам. І тое, што не можа быць доўгатрывалага міру без дэмакратычнай Беларусі. Будзе заўжды пагроза новай вайны. Да таго ж палітыкі абмяркоўвалі падтрыманне беларускіх дэмакратычных сілаў, пытанне вызвалення палітвязняў, ролю Беларусі ў еўрапейскай бяспецы, неабходнасць захадаў супраць далейшай акупацыі краіны Расіяй. Проблема Беларуси доходит на другое место. Менавіта таму, мне здаецца, тут і важна для Тихановскай ездзіць па такіх візітах і нагадваць пра тое, хаця б каму-небудзь і падтрымліваць усю тую ж павестку, так, беларускую на нейкім міжнародным узроўні, каб нагадваць, што мы тут таксама ёсць. Візіт беларускай дэлегацыі ў Страсбур завершыцца ў сераду. Ян Федарович, Белсад. Тым часам у Джидзе ў Саудаўскай Аравіі праходзяць перамовы паміж дэлегацыямі Злучаных Штатаў Амерыкі і Украіны. Як паведамлялі раней, першы раунд быў прысвечаны прапанове Украіны аб усталяванні рэжыму цішыні ў небе і на моры, а таксама абмяркоўвалі ўгоду па карысных выкапнях. Пасля невялікага перапынку дэлегацыі распачалі другі раунд перамоваў.
Ва ўкраінскую дэлегацыю на перамовах увайшлі кіраўнік офісу прэзідэнта Андрэй Ярмак, міністр абароны Рустэм Умераў і міністр замежных справаў Андрэй Сыбіга. ЗША ў Джыдзе рэпрэзентуюць дзяржсакратар Марк Рубіо і дарадца Трампа ў нацбяспецы Майкл Волц. Гэта першая сустрэча бакоў пасля публічнай сваркі паміж Уладзімірам Зяленскім і кіраўнікамі ЗША 28 лютага. Адмысловы пасланнік амерыканскага прэзідэнта Стыў Віткаф расказаў журналістам, што Зяленскі ўжо выбачыўся перад Трампам. Акурат перад перамовамі ў Саудаўскай Аравіі Марко Рубіо ў інтэрв'ю называў гэтае спатканне ключавым. Ад яго вынікаў будзе залежаць тое, ці адновяць Злучаныя Штаты Амерыкі вайсковую дапамогу. Аднак Украіна мусіць пайсці на сур'ёзныя саступкі, у тым ліку, магчыма, тэрытарыяльныя. А яшчэ раніцай перад пачаткам перамоваў у Джыдзе Украіна даслала своеасаблівы сігнал Пуціну. ЗСУ запусцілі па Расіі сотні беспілотнікаў. Пад абстрэл патрапілі адразу некалькі рэгіёнаў. Падрабязнасці начной атакі ды іншыя навіны замежжа сабраў Антон Бяздольны. Украина зладзіла массовую атаку беспилотниками по территории России. У Москве и в области у выніку удараў загинули 3 чалавекі, каля 20 атрымалі раненні. Пашкоджаны некалькі жылых будынкаў. У Домодедово дрон упаў на паркоўцы гандлёвага цэнтру. Мэр Москвы назваў атаку самай масавую. Падзенне беспілотнікаў выклікалі праблемы ў працы чыгуначнага транспорту і аэрапортаў. У раскладзе авіярэйсаў назіраліся вялікія затрымкі. У Менск самалёты з расійскай сталіцы прыляталі са спазненнем. Расійская Мінабароны справаздачыла, што збіла больш за 330 БПЛА. З іх амаль 100 над Масквою і Маскоўскай вобласцю. Таксама ў выніку атакі быў пашкоджаны нафтаправод «Дружба». Як паведаміў міністр замежных справаў Угоршчыны, пастаўкі нафты ў ягоную краіну спыніліся. Угоршчына разглядае гэта як напад на свой суверэнітэт. Новыя сірыйскія ўлады паведамілі пра завяршэнне аперацыі ў правінцыі Латакія супраць прыхільнікаў зрынутага прэзідэнта краіны Башара Аль-Асада. Афіцыйна пра ахвяраў звестак няма. Аднак паводле праваабаронцаў урадавыя сілы зладзілі 4 дзясяткі масавых і мноства індывідуальных пакаранняў смерцю. Падчас іх, верагодна, загінулі каля 1000 чалавек. Масавыя забойствы ісламісцкія групоўкі і сілы, падпарадкаваныя новым уладам у Сірыі, зладзілі для падаўлення паўстання алавітаў, што пачалося на мінулым тыдні. Гэтая нешматлікая мусульманская абшчына, да якой належаў род Асада, мелі пры былых уладах прывілеяванае становішча. Некаторыя члены былога рэжыму і тыя, хто браў удзел разам з рэжымам у масавых забойствах, здзейснілі буйную ваенную атаку ў прыбярэжным рэгіёне, што прывяло да забойства вялікай колькасці сілавікоў і некаторых мірных жыхароў, нават некаторых грамадзянскіх асобаў з той жа секты алавітаў. У сацыяльных сетках і месенджерах публікуюцца шматлікія відэа масавых расправаў над алавітамі і хрысціянамі. Падзеі на сірыйскім узбярэжжы ўжо абмяркоўвалі на закрытым паседжанні Рады бяспекі ААН. Іх асудзілі ўлады Расіі і ЗША. Аднак яны прама не ўзгадваюць урадавыя сілы як удзельнікаў масавых забойстваў. У аэрапорце філіпінскай сталіцы арыштавалі былога прэзідэнта краіны Радрыга Дутэртэ. Мясцовая паліцыя ўзяла яго пад варту на запыт міжнароднага крымінальнага суда паводле справы аб злачынствах супраць чалавечнасці. Паводле версіі следства, за часамі свайго прэзідэнцкага тэрміну ў 2016-2022 годзе Дутэртэ зладзіў так званую вайну супраць нарказлачыннасці. Паліцэйскія на загад Дутэртэ праводзілі карныя аперацыі, падчас якіх без суда і следства забівалі падазраваных у датычнасці да наркабізнесу. Называюцца лічбы ад 6 да 12 тысячаў ахвяраў. Пакуль невядома, дзе ўтрымліваюць былога філіпінскага прэзідэнта і калі яго накіруюць у Еўропу для ўдзелу ў судзе. Папа рымскі Францішак пайшоў на папраўку. Хвароба адступіла і непасрэднай пагрозы жыццю няма, заявілі лекары рымскага шпіталя Джемелі. Аднак пакуль невядома, калі пантыфіка выпішуць. Шпіталізаваны Францішак быў яшчэ ў лютым з двухбаковым запаленнем лёгкіх. Ягоны стан ацэньваўся як цяжкі. Цяпер 88-гадовы кіраўнік рымска-каталіцкай царквы пазітыўна рэагуе на лячэнне. Антон Бяздольны, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь і навіны сельскай гаспадаркі. Азімы рыхтуюцца да ўгнаенняў, а з вясновых культураў у верасці ўжо сеюць авёс, у іншых рэгіёнах шматгадовыя расліны. Плошча палеткаў перавышае 2 мільёны гектараў і патроху расце з году на год. Чаго не скажаш пра ўраджайнасць. Больш пра пачатак пасяўной Юлія Цяльпук.
На 2 тыдні раней, чым летась, стартавала пасяўная. Глебы гатовыя, а Міністэрства сельскай гаспадаркі? В принципе, мы готовы. Насенне ранніх яравых, збожжавых, кукурузы, рапсы, бульбы ды ільна даўгунца пераважна айчыннае, і яго стае, запэўнівае чыноўнік. Але не ўсё так салодка. Одной из критичных культур является сахарная свекла. К сожалению, на текущий период только 5% семян белорусской селекции, совместной белорусско-польской, белорусско-российской селекции имеется для высева. Другі складнік пасяўной мінеральнае ўгнаенне. Тэмпы нарыхтоўвання, маўляў, на чвэрць большая, чымся летась. Але патрэбнага аб'ёму пакуль няма. Тэхніка гатовая на 95%, праз складанасці з пастаўкамі імпартных дэталяў для часткі трактароў. Штогадовая праблема беларускага АПК, на якія сродкі гэтую тэхніку запраўляць. Слабым гаспадаркам дзяржава ізноў будзе даваць салярку ў растэрміноўку, іншым прадасць таннейшае бязмытнае паліва ў аб'ёме 128 000 тонн. Якімі сродкамі потым закрываюць даўгі? Либо это авансы, мясные молочные заводы дают, либо там еще какими-то средствами. Но это все перекладывается с одного кармана в другой. Эти долги, не деньги, а долги перекладываются. И просто задолженность, будет расти просто задолженность предприятий одних предприятий перед другими, внутренний долг страны будет расти. Пабачым на прыкладзе Гомельскай вобласці. Згодна з афіцыйнымі дакументамі, якія перахапіў Белпол і перадаў Белсату, летась у верасні ў 19 раёнах доўг за салярку складаў больш чым 7,5 мільярдаў рублёў. Запазычанасць у Добружскім раёне складала 735 000, у Жлобінскім 623, у Калінкавіцкім 611 000 і гэтак далей. Каб тэхніка пайшла ў поле, патрэбныя таксама механізатары, не стае больш чым 30 000. Вырашаць пытанне даручана мясцовым уладам. Там, где не хватает механизаторских кадров, изыскиваются возможности, согласовываются и направляются квалифицированные рабочие с промышленных предприятий, очень оказывают, скажем, существенную помощь в этом и МЧС, порядка 1000 учащихся колледжей, институтов. Працаваць на палях дзяржава сёлета дазволіла 16 і 17гадовым, якія прайшлі навучанне. Адпаведныя змены унеслі ў заканадаўства. Таму апроч вайскоўцаў і міліцыянтаў, што летась дажыналі на палях, працаваць будуць непаўнагадовыя, сілком прыцягнутыя алка- і нарказалежныя, а таксама асобы з'яднаныя ў халодным сезоне ў механізаваныя атрады. Планка для сезонных працаўнікоў высокая. Мы должны, как я уже говорил не единожды, ежегодно получать 11 миллионов тонн зерновых. 11 миллионов тонн достань и положи. Наши соседи уже условно по урожайности нас обошли, обогнали, перегнали и далеко вперед ушли. 11 миллионов тонн зерна – это пустые слова, которые ничем не обоснованы. Ситуация в стране намного хуже, чем условно было 5 лет назад. Афіцыйна гатовасць профільнага прадпрыемства да пасяўной, як і штогод высокая. Ці чакаць выняткава высокай ураджайнасці? На працягу 30 гадоў беларускія аграрыі не ўпісваліся ў пастаўленыя галоўным аграномам планы. Юлія Цяльпук, Белсат. У Беларусі працягваюцца лясныя пажары. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў цягам мінулых сотняў ліквідавалі 10 узгаранняў у прыроднай экасістэме. Агульная плошча склала амаль 9 гектараў. Асноўная прычына пажараў – цёплае сухое надвор'е. Гэтак у Веткаўскім і Петрыкаўскім раёнах Гомельшчыны забаранілі наведваць лясы. Раней пад такую забарону трапілі ўсе раёны Берасцейшчыны. Агулам жа, са звестак Міністэрства лясной гаспадаркі з пачатку года адбылося ўжо 115 лясных пажараў. Яны ахапілі больш за 155 гектараў. Такія былі навіны ў аб'ектыве. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце ўпадабанне пад нашай трансляцыяй у Ютубе, падпісвайцеся на наш канал і каментуйце. А ўжо зараз Белсат онлайн. Генеральны прокурор Андрэй Швед ужо больш як 1,5 гады прапануе Александру Лукашэнку стварыць вайсковую пракуратуру. Пакуль безвынікова. Нашыя калегі са старонкі Белсат.eu нагадалі гісторыю існавання ў нашай краіне падобных інстытуцыяў і разабраліся, навошта генпракурор настойвае на іх аднаўленні. На думку прадстаўнікоў арганізацыі «Белпол», з боку генпракурора гэта проста імітацыя бурлівай дзейнасці. Яны не бачаць у ідэі Шведа адрадзіць вайсковую пракуратуру ані сэнсу, ані істотных нязручнасцяў для пераважнай большасці грамадзянаў.
На сітуацыю з аднаўленнем законнасці гэта сапраўды ніяк не паўплывае. Ніхто з так званага нагляднага ведомства не будзе ініцыяваць пытанне аб правядзенні адэкватных правяранняў паводле фактаў парушэнняў законных правоў і інтарэсаў людзей у 2020 годзе і пазней у сувязі з выбарамі. Палітвязням так і не зменяць рэжыму, і іхнія законныя правы і інтарэсы не будуць улічвацца. Юрыст, дэлегат Каардынацыйнай рады Михаил Кирилюк мяркуе, што швед або імкнецца стварыць асобную структуру для сваіх, або чакае актывізацыі вайсковых дзеянняў з удзелам Беларусі. Так званы рыначнік Александр Турчин можа трапіць пад раздачу за наступствы памылак, зробленых папярэднім прэм'ер-міністрам Романом Галоўчынкам, сказаў Белсату галоўны рэдактар выдання «Рэформ Ньюс» Фёдор Паўлючэнка. Ён пры гэтым схільны разглядаць новага кіраўніка ўраду ў якасці пераемніка Лукашэнкі. Толькі, магчыма, Турчин у шэрагу людзей, якія займалі пасаду прэм'ер-міністра, можа разглядацца як перспектыўны палітык-рэфарматар. Ён працаваў яшчэ ва ўрадзе Сергея Румаса, разглядаўся як чалавек прарынкавы, як даволі сучасны чалавек, і тое, што ён займае такую высокую пасаду цяпер, можна разгледзець як запуск альтэрнатыўнага сцэнара з пераемнікам. Прадпрымальнік, вядоўца праграмы «Атмасфера» на YouTube-канале «Белсат Ньюс» Александр Кнырович чакае ад Турчына на пасадзе прэм'ера таго ж, што рабіў Галоўчынка, а менавіта выканання загадаў. Цалкам артыкул шукайце на старонцы Белсату ў інтэрнэце. Адразу некалькі артыкулаў на нашай старонцы прысвечаныя Нацбанку і зменам яго кіраўніцтва. У артыкуле «Чым запомніўся калавур» узгадваюцца ўтаймаваная старшынём Нацбанку інфляцыя, паспяховае правядзенне дэнамінацыі, а таксама правяранне банку Белвэб, па выніках якога старшыню праўлення Васіля Мацюшэўскага затрымлівалі. У іншым артыкуле эканаміст Леў Львоўскі разважае, што зробіцца з Нацбанкам пасля зняцця Паўла Калавура і прызначэння на ягонае месца былога прэм'ера Романа Галоўчынкі. Львоўскі бачыць аптымістычны і песімістычны сцэнарый развіцця падзеяў. У аптымістычным Галоўчынка будзе прыслухоўвацца да меркаванняў і парадаў каманды. Паводле песімістычнага сцэнару Галоўчынка можа вызначыць, што галоўная задача банку не ўтрымліваць макраэканамічную стабільнасць, а забяспечваць сродкамі прамысловыя прадпрыемствы. Тады, на думку эканаміста, краіну могуць чакаць, цытата, даволі рэзкія рухі ў курсе валюты і інфляцыі. У маладосці збірала ў Польшчы трускаўкі, цяпер жыве ў Варшаве, перамяшчаецца на інвалідным вазку і патрабуе дапамогі беларусаў. Гісторыю нашай суайчынніцы з польскім прозвішчам Вольгі Майхроўскай распавядаюць калегі з нашай старонкі. У 2000-х жанчына выйшла замуж за паляка, але праз некалькі год развялася і вярнулася ў Беларусь. У 2015-м па дарозе да сяброў у Польшчы трапіла ў сур'ёзную аварыю, што прывяла да інваліднасці. У 2020-м падтрымала пратэсты. Летась ізноў мусіла выехаць у Польшчу, ды пачала працаваць у кавярні «Інклюзіўны барыста». Увосень Вольга Майхроўска цяжка перанесла гнойную ангіну, дагэтуль змагаецца з наступствамі хваробы і яшчэ некалькі месяцаў не зможа працаваць. Падрабязней пра пакручасты лёс беларускі і пра тое, як можна дапамагчы ёй, чытайце на нашай старонцы. Гэта былі матэрыялы з нашага сайту. Наперадзе студыя Белсату, якой абмяркуем кантакты рэжыму з Лівіяй і амерыканска-украінскія перамовы. Запрашаю застацца. Такім чынам, урадавая дэлегацыя з Менску ў вялікім складзе на чале з віцэ-прэм'ерам Віктарам Каранкевічам прыбыла ў Бенгазі для перамоваў з урадам ва ўсходняй Лівіі. Галоўнай нечаканасцю візіту зрабіўся ўдзел у перамовах старшыні КДБ Івана Церцеля, што падкрэслівае своеасаблівы характар гэтага дыялогу. Дэлегацыя рэжыму Лукашэнкі сустрэлася з прэм'ер-міністрам усходняй Лівіі Усамам Хамадам, а таксама прадстаўнікамі ключавых міністэрстваў. Вынікам сустрэчы сталіся пагадненні ў сферах прамысловасці, энергетыкі, сельскай гаспадаркі і адукацыі. Асобную ўвагу надалі нафтагазаваму сектару. Старшыня канцэрну Белнафтахім Ілля Ікан сустрэўся з кіраўніком Arabian Gulf Oil, абмеркаваўшы механізмы супрацы ў галіне здабычы карысных выкапняў, паставак абсталявання і мадэрнізацыі энергетычнага сектару. Прысутнасць кіраўніка
кіраўніка КДБ Беларусі на гэтай сустрэчы толькі ўзмацняе здагадкі аб вайсковым аспекце партнёрства Менску і Бенгазі. Эксперты мяркуюць, што ягоны ўдзел звязаны з пытаннямі бяспекі і магчымай вайсковую супрацаю. Тым часам, пакуль Терцель бярэ ўдзел у перамовах, стала вядома, што лівійскія спецназаўцы праходзілі навучанне ў Беларусі. Лівійская нацыянальная армія апублікавала фотаздымкі байцоў 36-га батальёну спецыяльнага прызначэння, што трэнуюцца ў цэнтры МУС Валоўшчына. Падраздзяленне падпарадкоўваецца Садаму Хафтару, сыну вярхоўнага галоўнакамандуючага арміяй. Александр Лукашенко сёлета ў лютым ужо сустракаўся з фельдмаршалам лівійскай нацыянальнай арміі Халіфам Белькасімам Хафтарам. Пасля той сустрэчы ў прэсе з'явіліся паведамленні пра пастаўкі беларускага ўзбраення ў Лівію. З намі на сувязі Евген Красулін, кандыдат гістарычных навук, эксперт у нееўрапейскіх цывілізацыях. Спадар Евген, добрый вечар. Вечар добры. Звярнуў я ўвагу на тое, якая вялікая дэлегацыя рэжыму Лукашэнкі паляцела ў Бенгазі, ажно 5 міністраў, віцэ-прэм'ер і галоўны гэбіст. Я не памятаю, каб увогуле ў нейкую краіну такія вялікія ўрадавыя, скажем так, камандзіроўкі былі. Што яны там усё робяць? Ведаеце, тут першае, што прыгадваецца, гэта вось пасля візіту Халіфа Хафтара ў Менск на адным з лібійскіх рэсурсаў быў фотаздымак, дзе Халіфа Хафтар з Терцелем, і падпісана, што Халіфа Хафтар з прэзідэнтам Лукашэнкам. Бо крышачку пераблыталі. Терцель павінен быў забаяцца ўжо за сваё крэсла пасля такіх подпісаў. Вось і тут зноўку, улічваючы, што Халіфа Хафтар, як усе прызнаюць, стаіць перад праблемай перадачы ўлады, тут асабліва вось акцэнт варта зрабіць на асобу Саддама Хафтара, ягонага сына, які зноўку, як вы ўжо казалі, мае сувязі з Беларусій. І тут, ведаеце, такі можа аказацца даволі цікавы момант, калі Терцеля прынялі за Лукашэнку, ось Садам Хафтар, будучы кіраўнік Лібіі, можа быць. Но калі вярнуцца на сур'ёзны, скажем так, настрой, то, канечне, пытанне ўзбраення, пытанне, не ведаю, ці можна назваць гэта бяспекай, бо для Хафтара, усяго клянак Хафтара у Лібіі стаіць сур'ёзнае пытанне, гэта не толькі перадача ўлады, але гэта і распаўсюд свайго ўплыву на ўсю Лібію. Там цяпер краіна фактычна падзеленая на дзве часткі, на захад і ўсход. Вось на захадзе у Трыполі існуе ўрад нацыянальнага адзінства, а ў Бенгазі існуе іншы ўрад, гэта ўрад нацыянальнай стабільнасці, якраз вось прэм'ер Асама Хамад гэтага ўраду. І гэты ўрад, які ў Бенгазі падтрымлівае і нацыянальная армія Халіфа Хафтара. І цяпер перад Хафтарам стаіць задача, як, уласна кажучы, яна стаяла і раней. Гэта, скажем так, падмацаваць сваю ўладу і распаўсюдзіць яе на ўсю Лібію. Пакуль у яго няма на гэта рэсурсу. Ён вельмі, канечне, спадзяецца на рэсурсы ў першую чаргу Расіі, а мы ведаем, што Расія таксама мае інтарэс у Лібіі, гэта трамплін для яе у Афрыку, у далейшым на поўдзень туды, у Сахель, і гэтак далей. І мы зноўку памятаем, як з Сірыі пераводзяцца ўзбраенне сірыйскіх базаў на лібійскія базы. І даволі шмат звяртаюць увагу на гэтую супрацу паміж Расіяй і Хафтарам. Зноўку нядаўна адзін з сенатараў, гэта Джо Уілсон, рэспубліканец, даволі жорстка ў твітары выказаўся наконт супрацы Пуціна і Хафтара і папярэдзіў Хафтара жорстка, што не трэба, як там сказана, з злачынцам Пуцінам мець справы. Так што тут і супрацу Беларусі з Хафтарам варта разглядаць у кантэксце гэтай агульна-расійска-хафтараўскай супрацы. І тут лібійскі бок, канечне, будзе вельмі зацікаўленым у падрыхтоўцы і кадраў для войска свайго. У першую чаргу гэта сілы спецыяльнага прызначэння. У тым ліку гэта і асабістая ахова вышэйшых асобаў. Ну і плюс, канечне, тыя ўзбраенні, якія цяпер патрабуюцца для вядзення сучаснай вайны, у тым ліку дроны. Дарэчы, нядаўна, літаральна, у студзені гэтага году зрабілася вядомым пра арышт аднаго функцыянера Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў за дапамогу паставак у Лібію, а яна пад санкцыямі,
поставак китайских дронов. Там на шалёную сумму, больше за $1 миллиард поставки. И гэта вельмі так занервавала китайское кіраўніцтва, бо зноўку Лібія под санкциями, туды поставлять зброю нельга. Вось тут якраз могуць выйсці на першы план такія рэжымы, як рэжым Лукашэнкі. Гэта азначае, што паводле вось такіх ускосных сведчанняў урад ва ўсходняй Лівіі практычна рыхтуецца да аднаўлення такой гарачай фазы грамадзянскай вайны, і ў гэтым рэжым Лукашэнкі можа яму дапамагчы. Так, безумоўна. Гэта шмат хто прагназуе, што ў гэтым годзе у Лібіі могуць адбыцца вось такія гарачыя падзеі, не надта прыемныя і не надта чаканыя. І зноўку тут уплыў Расіі можа быць вельмі негатыўным, у тым ліку з разлікам на ціск на вось гэты паўднёвы фланг еўрапейскага звязу і НАТО. Бо, па-першае, гэта магчымасць падарваць Сахель, гэтую паласу дзяржаў на поўдні ад Сахары. І плюс памятаем цудоўную гісторыю з мігранцкім крызісам у Еўропе 10 год таму. Вось паўтарыць штосьці такое, гэта проста будзе для Расіі бальзам на параненую душу. Так, мы ведаем, што таксама заходняя Еўропа, у прыватнасці тая самая Францыя і Італія, асаблівую увагу заўсёды звярталі на паўночную Афрыку, і Расія падаецца выгонным, каб там зноў нешта загарэлася, і тады ім не будзе часу займацца так шчыльна, напрыклад, пытаннем расійскай агрэсіі ва ўкраіне. І гэта слушна. Адзінае што, канешне, гэта ўсё выглядае і гучыць для Расіі прыгожа, але вось гісторыя з тым жа Хафтарам нядаўная. На днях у Лібіі затрымалі, у ўсходняй Лібіі, затрымалі аднаго з апазіцыянераў з Нігеру. Нігер гэта на поўдні, яна мяжуе, гэтая краіна з Лібіяй. І там ідзе цяпер партызанская вайна супраць хунты, якая ў 23-м годзе прыйшла да ўлады. Гэта хунта вельмі сяброўская да Расіі. І вось на тэрыторыі Лібіі затрымалі аднаго з лідараў апазіцыі ў Нігеры, гэта Махамаду Салех. І яго тут жа адпусцілі, а адпусцілі яго, магчыма, праз ціск з боку Макрона. Так што скідаваць з рахункаў вось гэтыя магчымасці Еўропы, уплываць на падзеі ў Лібіі і абмяжоўваць уплыў Расіі і расійскіх хаўруснікаў у гэтай краіне, гэта ёсць, гэта прысутнічае, і такім чынам, вось я б не казаў, што там Хафтар і клан Хафтараў гэта проста патэнцыйныя ўладары Лібіі, не, там ёсць шмат абмежаванняў, якія могуць павесці гісторыю і падзеі зусім іншым шляхам. Таксама вось мы згадвалі ўжо пра гэтыя вучэнні лівійскіх спецназаўцаў у Беларусі, бачылі гэтыя кадры вайскоўцаў з Паўночнай Афрыкі сярод снегу. Свой пункт гледжання наконт навучання гэтых людзей у Беларусі выказаў вайсковы аглядальнік Белсату Зміцер Міцкевіч. Давайце разам паслухаем, потым вернемся да абмеркавання. Тут, магчыма, гэтыя вайскоўцы рэальна трэніруюцца ў Менску. Гэта вось такая, па-першае, дэманстрацыя сваіх сяброўскіх намераў. Па-другое, можа быць, сапраўды нейкія веды перадаюць. Можа, вось яны там думаюць, што нібыта лукашысты навучыліся ад расейцаў нейкім ваенным, там, нейкім такім новым рэчам, да, маўляў, гэта можа быць нейкае там перайманне досведу, хаця звычайна, ну вось досвед украінскі, які лукашысты маглі запазычыць у расейцаў, ну, не вельмі будзе падыходзіць да досведу баявых дзеянняў в Лівіі. Все ж таки там крыху па-іншаму все адбываецца, і там увогуле і ландшафты іншыя, і клімат, і гэтак далей. Ну, тут непараўнальныя проста рэчы. І тут хутчэй гэта таксама як дэманстрацыя, ну, з другога боку гэта вось такой абмен меркаваннямі, так бы мовіць, таму што маштаб-то там невялікі. Маштаб невялікі, але разам з тым, вось Лукашенка, ён тут выконвае ролю выключна такога нейкага, ну не ведаю, пасярэдніка паміж Масквой і Лівіяй. Ці ўсё ж такі ён спрабуе нейкі кавалак урваць, вось зноў-такі вяртаючыся да першага пытання. Ну, напрыклад, што ў Лівіі робіць міністр адукацыі альбо міністр аховы здароўя, прызначаны Лукашэнкам, міністр сельскай гаспадаркі і харчавання таксама туды паехаў. Зноў-такі, ну, якая мэта? Другому. Тое, што Лукашенко дзейнічае у фарватары Масквы і, уласна кажучы, на той дзялянцы, якую яму і выдалі з Масквы. Гэта не азначае, што ён не можа на гэтай дзялянцы атрымаць там нейкі свой прыбытак, нейкія свае кавалачкі. Вось тыя ж, ну, той жа міністр адукацыі, уласна кажучы, гэта мягкая сіла, ну, зноўку, гэта не беларуская мягкая сіла, гэта расійская, у першую чаргу.
у чым поспех России у краінах Азіі, у краінах Афрыкі. Вялікі корпус цяперашніх палітыкаў і вайскоўцаў атрымлівалі адукацыю ў Савецкім Саюзе. І гэта усталёўвае сувязі, гэта усталёўвае сімпатыі, і гэта ў далейшым выкарыстоўваецца дзеля прасоўвання сваіх інтарэсаў на гэтай тэрыторыі. Можа, канешне, там пашчасціць, і Беларусь усё ж такі выйдзе незалежнай з усёй гэтай гісторыі, і можна будзе актывізаваць гэтыя сувязі, якія напрацаваліся, усталяваліся цяпер праз вучобу ў Беларусі. Но пакуль, канешне, гэта разлічваецца як мяккая сіла менавіта Масквы, а Беларусь гэта як, скажем так, такі плацдармік, дадатковы рэсурс для падрыхтоўкі гэтых сілаў. Зноўку, што тычыцца аховы здароўя, там, наколькі я ведаю і не памыляюся, падпісана пагадненне аб падрыхтоўцы кадраў і пра абслугоўванне лібійцаў у шпіталях Беларусі. Дарэчы, вельмі цікавы момант, як, уласна кажучы, вось гэтыя карцінкі падрыхтоўкі лібійскага спецназу сярод снегоў, вось чаго не прыдасца ў Лібіі дакладна, гэта вядзенне баявых дзеянняў у нашых зімовых умовах. Так што тут трэба яшчэ, можа, падумаць экспертам-аналітыкам, ці для Лібіі менавіта прызначаецца гэта спецназ, ці, можа, для нейкіх іншых шыротаў. Но гэта ўжо, так скажам, з галіны фантазіі. Вось, зноўку наўрад ці тут можна прадказаць настолькі і прадбачыць, што адбудзецца, каб казаць з цвёрдасцю, дзе будзе ваяваць гэты самы хафтараўскі лібійскі спецназ. Цікава, канешне, пра медычнае абслугоўванне лівійцаў у Беларусі ў той час, калі ўрад узурпатара дзеляць самых беларусаў на лепшых і горшых, і, напрыклад, беспрацоўным беларусам, людзям, якія не могуць знайсці працу, ставіць палкі ў колы, патрабуе нейкіх аплатаў за тое, што гарантавана ў Канстытуцыі, менавіта падставовая нейкая медычная апека. Спадар Яўген, разам з тым, вяртаючыся да пытання зброі, мы ведаем, што Беларусь, паводле апошніх звестак, трошкі знізілася ў рэйтынгу пастаўшчыкоў зброі ў свеце. Разам з тым, што яшчэ рэжым Лукашэнкі можа даць гэтаму ўраду ва ўсходняй Лівіі, ці не ёсць так, што большасць арсеналу альбо закансерваваная, альбо ўжо была перададзеная Расіяй на патрэбы агрэсіі супраць Украіны? Тым не менш, выпрацоўваюцца ж нейкія новыя гэтыя самыя ўзбраенні. Вось, напрыклад, тыя ж радарныя сістэмы, якія, я думаю, для арміі Хафтара будуць запатрабаванымі вось якраз у прадбачанні гэтага самага гарачага канфлікту на тэрыторыі Лібіі. Калі звяргалі рэжым Гаддафі, там самая страшная сіла – гэта авіацыя НАТО. Таму радары і зенітныя разнастайныя сістэмы – гэта тое, што патрэбна для вядзення паспяховых баявых дзеянняў у сучасных умовах. Зноўку вытворчасць разнастайных дронаў ці тэхналогіі вытворчасці гэтых дронаў – гэта тое, што можна прапанаваць Лібіі. Зноўку праз тое, што Беларусь і так знаходзіцца пад санкцыямі, і тут не будзе такіх нервовых рэакцыяў, як з боку кітайскае кіраўніцтва, якое вельмі не хоча святліцца ў розных гісторыях з санкцыямі, што ў Лібіі, што ў Расіі, што дзе заўгодна. А вось Беларусь, яна такі выгнаннічак міжнародны, што яго можна выкарыстоўваць. Як, уласна кажучы, Расія выкарыстоўвала Беларусі раней і ў 2000-х, і ў 2010-х, і гэтак далей будзе выкарыстоўваць далей, як і выкарыстоўвала Беларусь падчас уварвання ва Ўкраіну. І тут Беларусь, зноўку, штосьці ішла гаворка пра грузавікі, пра трактары, як заўжды. Тут, канешне, можна прыгадаць вось гэтыя выпадкі з афрыканскімі краінамі, з тым жа новым сірыйскім урадам, калі прапаноўваліся падарункавыя сертыфікаты на трактары, на аўтобусы мазаўскія. Тут, канешне, таксама можна гэта зрабіць, но ўсё ж такі ў адрозненне ад афрыканскіх краін, паўднёва-афрыканскіх краін і ад новага ўраду Сірыі, тут хутчэй больш практычны інтарэс. Тут ёсць канкрэтыка, як гэта ўсё выкарыстоўваць у барацьбе за панаванне панад Лібіяй і далей для пранікнення на афрыканскі кантынент. Таму, зноўку, можна казаць пра сельгастэхніку. Гэта тое, што, безумоўна, патрэбна Лібіі. Лібіі патрэбна цяпер развіваць шляхі зносінаў. Вельмі патрэбна. Вось, напрыклад, з расійскай чыгункай
РЖД заключена пагадненне, не ведаю, заключана ўжо ці не, но збіраліся заключыць пра пабудову хуткаснай чыгункі на тэрыторыі Лібіі. Канешне, гэта зноўку напярэдадні вось магчымай гарачай фазы канфлікту гэта ўсё выглядае крышачку так дзіўнавата. Но тым не менш на перспектывы гэта можа быць. Ну і зноўку мы ж не будзем казаць, вось асвятляючы візіт такой прадстаўнічай дэлегацыі ў Лібію, што вось там выключна нейкія шэрыя схемкі, цёмныя пастаўкі, невядома што, можа рыхтуемся да новага мігранцкага крызісу, што з поўдня, што з захаду, што з усходу Еўропы. Тут варта казаць аўдыторыі, што ўсё цудоўна, адукацыя, ахова здароўя, сельская гаспадарка, там, тэхналогіі. Так, і на БТ там паказваюць вось гэтыя такія высушаныя палі, кажуць, што вось лезве гэта не галоўная мэта візіту дэлегацыі з Менску была. Спадар Яўген, ну сумна, канешне, гэта чуць, што Расія зноў выкарыстоўвае ў нейкай ступені Беларусь, Лукашенко зноў падстаўляе нашу айчыну. Але дзякуй вялікі вам за гэтую экспертызу. З намі на сувязі быў Яўген Красурын, кандыдат гістарычных навук і эксперт у нееўрапейскіх цывілізацыях. І да іншай, бадай найбольш важнай для нас міжнароднай тэмы. 3 умовы для дасягнення міру. На фоне амерыканска-украінскіх перамоваў кіраўнік Офісу прэзідэнта Украіны Андрэй Ярмак назваў асноўныя пункты, на якіх настойвае афіцыйны Кіеў. Па-першае, гарантыі бяспекі Украіны. Па-другое, Еўропа мае ўзмацніць санкцыі супраць Расіі. І ўрэшце, па-трэцяе, Еўропа мае ўзяць кантроль над замарожанымі расійскімі актывамі для далейшага падтрымання Украіны. Усё гэта было напісана ў калонцы для выдання The Guardian. Тым часам у прэзідэнта США Дональда Трампа так пракаментавалі першыя гадзіны перамоваў з Украінай у Саудаўскай Аравіі. Цытата: «Прасоўваемся да мэты». Амерыканскую дэлегацыю узначальвалі дзяржсакратар Маркаў Руб'ёў і дарадца прэзідэнта ЗША ў нацыянальнай бяспецы Майкл Уолтс. Афіцыйны Кіеў рэпрэзентавалі кіраўнік Офісу прэзідэнта Украіны Андрэй Ярмак, міністр замежных справаў Андрэй Сыбіга і міністр абароны Рустэм Умераў. Паводле Financial Times, перамір'е можа ўлучаць забарону на ўдары беспілотнікамі і далёкабойнымі ракетамі, а таксама адмову ад баявых дзеяў у Чорным моры. Reuters паведамляе, што Вашынгтон мае намер высветліць, ці гатовая Украіна ісці на тэрытарыяльныя кампрамісы з Расіяй дзеля заканчэння вайны. Аднак на фоне дыпламатычных намаганняў захоўваюцца і асцярогі. Ва Ўкраіне заяўляюць, што прыпыненне абмену выведзвесткамі з боку ЗША можа даць Расіі значную перавагу на поле бою. Тым часам Саудаўская Аравія можа зрабіцца адным з ключавых партнёраў у пасляваенным аднаўленні Украіны. У Джыдзе прайшлі перамовы прэзідэнта Владзіміра Зяленскага са спадчынным прынцам Мухаммедам Біль Сальманам, падчас якіх бакі пацвердзілі намер умацоўваць інвестыцыйныя сувязі. Да нашага эфіру далучаецца спадар Владзімір Дубавік, выкладчык Адэскага нацыянальнага універсітэту імя Іллі Мечнікава. Спадар Владзімір, вітаю вас. Добрый вечер, приветствую вас. Ведаю таксама, што сёння Адэса таксама пацярпела ад расійскіх абстрэлаў. Яшчэ раз прыміце, канешне, словы падтрымання ад гледачоў нашага тэлеканалу для украінцаў. Разам з тым, калі мы кажам пра гэтыя перамовы ў Саудаўскай Аравіі, ну, бачым, што няма ніякіх такіх вялікіх заяваў пра вынікі першага раунда. Ёсць толькі вось сціслая інфармацыя з крыніцаў украінскіх медыяў аб тым, што гаварылі у прыватнасці пра гэтую угоду аб рэдказямельных металах. Гаварылі таксама пра тое, што магчыма будзе нейкі мараторый, нейкі рэжым цішыні ў паветры і на моры, тое, што украінская дэлегацыя прапаноўвала. Як вы ацэньваеце тое, што адбываецца цяпер у Саудаўскай Аравіі на перамовах? Ну, прежде всего, спасибо за ваши слова поддержки и сочувствия. Да, действительно, Одесса и Одесский регион находятся под ударами российскими военными, и дронами, и ракетами. Ну, давно, несколько последних дней, каждую ночь. И сейчас по-прежнему горит пожар, горят резервуары с топливом. Что касается переговоров в Саудовской Аравии, то я думаю, что, может быть, мы узнаем больше позже из официальных каких-то заявлений, из коммюнике двух делегаций, которые там общаются. А может, и не узнаем, потому что, в принципе, в таких вопросах, может быть, иногда и не нужно сразу говорить о прямых результатах. Может быть, мы их почувствуем в каких-то вещах. Проблема в том по-прежнему, что есть большие отличия в позициях между
американской стороной и украинской стороной. Нынешняя американская администрация считает, что Украину можно заставить, подтолкнуть к подписанию мирного соглашения, к поступкам разным, при этом не оказывая никакого давления, по крайней мере заметного давления, действительно на Россию. Потому что никаких уступках и компромиссах со стороны России мы не слышим, наоборот. Каждый день только добавляются какие-то новые условия и требования со стороны России. А со стороны Украины же, требуется уступка в территориальном вопросе, на которую, допустим, Украина сегодня уже готова временно, признать, что ли, что Россия контролирует эти оккупированные территории. Временно, не навсегда, конечно, такое питание признать де-факто ці де-юре, тому що ми відаємо, що були такі казуси в міжнародній історії. Да, де-факто. Да, речь идет только о де-факто, конечно, да, потому что де-юре, действительно, я не думаю, что нынешнее руководство Украины или какое-то другое руководство Украины может признать это де-юре. Надеюсь, что американцы не будут настаивать на признании де-юре вхождения этих регионов в состав Российской Федерации. Тим більше ми пам'ятаємо так само американський досвід, який у свій час так само США, наприклад, не признавали анексію країн у Балтії, і на протягу 5-10 годів вони признавали, що формально ёсць гэтыя незалежныя дзяржавы. Это наконт так само такой американской традиции последовательности. Дзіўна было, каб яны вымагалі нечага іншага. Да, я с вами согласен. Была доктрина Стимсона, действительно, и некоторые другие доктрины там тоже выдвигались в то время, в 1940 году, в частности, о непризнании, действительно, после того, как советские войска захватили Прибалтику. А есть и Крымская декларация, которую подписал в свое время бывший госсекретарь Помпео, причем который был госсекретарем в первое президентство президента Трампа. Но сейчас похоже, что эта администрация американская уже даже не говорит о судьбе Крыма. Это уже само собой считается, что он должен остаться за Россией. Так что, к сожалению, здесь есть серьезный регресс первого президентства Трампа со вторым президентством Трампа. Первое президентство Трампа все-таки под влиянием особых обстоятельств, он тогда действительно передал впервые летальное оружие в Украину, джавелины. Нынешний президент Трамп уже замораживает помощь Украине. Я считаю, что нужно подтолкнуть Украину именно к соглашению, что это Украина, это президент Зеленский каким-то образом, знаете, есть препятствие к миру, что, конечно, не соответствует действительности, потому что Зеленский просто высказывает украинскую позицию. Просто так перемирие, без понимания того, как это будет работать, как будут работать гарантии безопасности, будут ли миротворцы, как это все будет обеспечено, какой алгоритм движения. Это все мы должны понимать до того, как мы окунаемся в этот процесс, начинаем его, до того, как мы подпишем какое бы то ни было соглашение о перемирии. На контррашэнне Вашингтона мы ведаем, что для многих людей стало шоком отключение Украины от доступу до разведывальных данных американских службаў. И вось вайскова-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» Александр Коваленко ў інтэрв'ю Белсату на прыкладзе Курскай вобласці рассказаў про ситуацию на фронте, уласна без американской дапамоги Украине. Давайте послухаем и вернемся до нашей розмови. Щодо Курської області, то там трохи інша ситуація. Што датычыць Курскай вобласці, там крыху іншая сітуацыя. Рэч у тым, што гэта блізкая і сярэдняя тылавая зоны на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. І большасць аперацый, якія там праводзіліся сіламі абароны Украіны, якраз фіксаваліся на атрыманні выведных звестак ад амерыканскага боку. Але на мінулым тыдні ад ЗША перасталі паступаць гэтыя выведныя звесткі. Гэта не толькі спадарожнікавыя вывед звесткі, гэта і праца авіяцыі, радыёлакацыйнага назірання, гэта праца нават агентурных сетак, што існуюць на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, у ЗША і гэтак далей. Інфармацыю мы гэту не атрымлівалі нейкі перыяд, і адпаведна гэтым скарысталіся расейцы і пачалі свой наступ у Курскай вобласці. Ён меў пэўны поспех. На сёння можна канстатаваць, што яны за тыдзень вярнулі пэўную зону кантролю, і гэта цяпер крыху больш за 105 квадратных километров. Вось такое сведчанне. Разам з тым мы ведаем, што агенцыя Bloomberg са спасылкай на прадстаўнікоў заходніх службаў сцвярджае, Путін высоўвае заведама невыконваемыя патрабаванні, не пагаджаецца на кампрамісы наконт акупаваных тэрыторыяў. Тое, пра што вы гаварылі, ёсць патрабаванні да Ўкраіны, а мы бачым, што Расія ўвогуле не хоча ісці ні на якія саступкі. Ці вы бачыце шанец, што ўсё ж такі амерыканская дапамога пасля гэтых перамоваў у Саудаўскай Аравіі адновіцца?
Ну, вы знаете, прежде всего скажу, что тактика Путина понятна. Это известный дипломатический такой трюк, подход, маневр. Завышаешь планку, выдвигаешь максималистские требования, а потом думаешь, ну, а вдруг оно все реализуется, тогда вообще прекрасно. Если что-то придется отбросить потом, то тоже ничего страшного. Но в данный момент у Путина нет оснований вообще считать, что какие-то его условия будут не выполнены, потому что, к сожалению, администрация Трампа очень быстро выдвигает один за другим все те нарративы, которые раньше высказывались только в Москве. Как, например, о том, что в Украине не отменены были выборы, Украина поэтому не демократия должна провести срочно выборы, это российский тезис. Теперь он полностью активно используется Вашингтоном. На днях секретарь государственный Рубио сказал, что прокси-война велась вообще-то Америкой против России руками украинцев. Это тоже российский информационный тезис. Сегодня по дороге в Саудовскую Аравию тот же Рубио говорит о том, что нет, мы не планируем вообще передавать оружие России. То есть речь уже идет о том, что журналисты волнуются, не настолько ли сдвинется быстро планка вообще отношения к этой ситуации, к этой войне в Вашингтоне при нынешней администрации, что они могут рассматривать возможность передачи оружия России. Ну и вот то, что вы говорили, и говорил господин Коваленко, действительно, к сожалению, на Курском направлении больше всего, видимо, ощущают наши войска последствия таких решений последних о прекращении передачи Украине разведывательной информации и данных со спутников американских. Более того, Россия буквально моментально этим воспользовалась, поэтому, в общем-то, уже в Украине многие задаются вопросом, не знали ли заранее в Москве, когда именно Вашингтон собирается отключить Украину от подачи информации разведывательного характера. Калі мы кажам пра рыторыку з Белага дому, то тут выключна для справядлівасці таксама варта зазначыць, што ўсё ж таки Трамп недавно пагражаў новымі санкцыямі супраць расійскіх банкаў за тое, што Расія працягвае агрэсію супраць Украіны. Аднак пакуль што гэта толькі словы, гэта яшчэ не дзеянні. У мяне заўсёды вось такое пытанне агульнае ёсць. Ну ёсць перамовы паміж ЗША і Украінай, але ці ад гэтага Расія спыніць сваю агрэсію? Ну як бы гэта ж ад Расіі і ад Пуціна залежыць, ці скончыцца гэтая вайна. Вось калі можна, можа быць, некалькі думак, літаральна хвілінка у нас застаецца эфіру. Як можна змусіць Маскву спыніць агрэсію? Ну, только сопротивлением Украины при помощи ее партнеров, в данном случае европейских, американские пока временно отпали, к сожалению. Информация о том, что Россия собирается менять как-то свой подход к Украине, мы не видим. Наоборот, есть надежда на то, что при помощи администрации Трампа Москва получит все, что она хотела, то есть, по сути, капитуляцию Украины. Понятно, что нам это не подходит, поэтому мы демонстрируем какие-то свои возможности, например, ударом дроновым последней ночью, о том, что у Украины есть карты, которыми она будет играть, как бы не говорил иначе президент Трамп. Ну и, конечно, усиливается взаимодействие с Европой, роль которой сейчас только увеличивается, потому что Европа зажата между двумя огнями, Москвой и Вашингтоном, которые оба уже воспринимаются как вызов, некий, проблема для европейской безопасности. Спадар Владзімір, дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі з Адэсы быў Владзімір Дубавік, выкладчык Адэскага нацыянальнага універсітэту імя Іллі Мешнікава. Тым часам анамальна сухая і цёплая вясна прывяла да рэзкага павелічэння лясных пажараў. Толькі за апошнія сотні ў нашай краіне ліквідавалі 10 узгаранняў, што ахапілі амаль 9 гектараў лясных угоддзяў. Найбольш складаная сітуацыя на Берасцейшчыне. Агонь таксама разбушаваўся ў Гомельскай, Магілёўскай і Менскай вобласцях. Праз высокую пажарную небяспеку ўводзіцца забарона на наведванне лясоў.
Спадарства, такія матэрыялы, меркаванні і экспертызы былі сёння ў студыі Белсат. Дзякую за вашу увагу. Чытайце наш тэлеграм-канал. QR-код вы бачыце на вашых экранах. Але, калі ласка, памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз прапаную зазірнуць на нашыя сацыяльныя сеткі і YouTube. 14 украінскіх хлопцаў і дзяўчат, чые дзіцячыя гады апаліла вайна, аб'ядналіся, каб расказаць сваю гісторыю праз кіно. Так нарадзіўся дакументальны фільм «Пакаленне», праект, у якім няма прафесійных рэжысёраў і сцэнарыстаў, але ёсць нешта каштоўнае. Праўда, боль і надзея. Падрабязней глядзіце ў відэа на інстаграм-старонцы Белсату. Я пам'ятаю цей момент, як ми виходимо з хати, і ми біжимо, щоб сховатися десь за хатою. І я просто поворачуюся, я бачу, як їде танк, і ще там йшли люди. І вони так поворачуються з автоматами і дивляться на нас. І ми з мамою зупиняємося і такі, а що робити? Типу, що зараз відбудеться? Падаецца, фантастыка сталася рэальнасцю. Блогер стварыў унікальны інструмент, што спалучае сілу сякеры ды моц драбавіка. Мужчына расколвае дровы з дапамогаю патрона. Адзін удар і палена разлятаецца на трэскі. Прынцып працы глядзіце ў відэа на нашым фэйсбук-канале. Ну што, ёсць чаму пазайздросціць. Тым часам прырода заўсёды натхняла фатографаў, але ўдалыя кадры часта вынік не толькі майстэрства, але і трапнага моманту. Фатограф Крыстафер Пэткаў прадэманстраваў свету захапляльнае спалучэнне дзікай прыроды і жывапіснага ландшафту. Здымак белага мядзведзя сярод ярка-ружовых кветак прынёс яму галоўную ўзнагароду конкурсу Nature Photography Contest 2024. Больш фота ў розных намінацыях глядзіце на старонцы Белсату ў Фэйсбуку. Гэты кадр з мядзведзем не проста цешыць вока. Ён сімвалізуе і нагадвае пра далікатнасць, прыгажосць дзікай арктычнай прыроды. Фотографам года прызнаны Томас Виджеен, які зрабіў здымак пад назваю «Імператарскі шпіён», дзе пінгвін быццам бы глядзіць проста ў аб'ектыў. У намінацыі «Жыццё разам на планеце» перамагла Зіна Рытер са здымкам плыўчыхі Рэйчэл Мур і кіта. Гэтае фота асабліва кранальнае, бо праз некалькі месяцаў пасля фатаграфавання жывёліна загінула ад сутыкнення з караблём. А цяпер пра тое, як прырода нагадвае людзям аб тым, што яна тут пануе. Алені сарвалі працу аэрапорту ў Японіі на 50 хвілінаў. Інцыдэнт адбыўся на тэрыторыі новага аэравакзалу Цітосе ў прэфектуры Хоккайдо. Жывёліны выйшлі прагуляцца на ўзлётна-пасадачных палосах. У выніку 4 рэйсы вымушана змянілі пункты прызначэння, а яшчэ 3 абляталі аэрапорт перад пасадкаю. Відэа з тымі самымі аленямі можна паглядзець у інстаграме Белсату і ў нашым эфіры далей. Спадарства, на гэтым дакладна ставім кропку. Калі для вас гэта бяспечна, нагадваю пра лайк, падпіску і каментар пад нашым відэа ў Ютубе. Волі і міру вам!
Паважаныя гледачы, наша праграмная сетка трансляцыі цяпер выходзіць у новым фармаце. Глядзіце